Памятаеце, як усіх бамбіла ад альбома Металліка Saint Anger? Асабліва ад вось гэтага усратага гука барабанаў. Ёсць падобны прыкол і ў беларускай групы. Зацаніце, як гучыць ударка, і адгадайце, што это за банда. Вось прыкольна, з выхаду альбома Saint Anger прайшло, напэўна, больш за 20 гадоў, і сёння замест крынжу часценька сустракаю меркаванне, што гэта наогул найлепшы альбом у дыскаграфіі метлы, бо там злы, такі агрэсіўны гук. На найноўшым альбоме беларускіх паганцаў «Знич» гук таксама прыкольны, але вось гэтыя барабаны, скралі маё сэрца, яны адначасова і дзіўныя, як і з дупы, а з іншага боку гучыць арыгінальна, надаюць такой андэграунднасці і моцна перацягваюць на сябе ўвагу. Гэты альбом па якасці атрымаўся адзін з лепшых. Міксам і звядзеннем займаўся бубнач. Хацеў зрабіць нібыта канцэртны гук. Напішыце ў каментарах, ці падабаюцца вам такія выпукласці ў сучаснай музыцы, вось нейкі элемент не як у ўсіх, ці проста не такі, як быў раней.